Беларуская літаратура Беласточчыны. Што мы пра яе ведаем? Нічога. Бо ў школе нас вучылі, што Падляша, напрыклад, гэта Польша. Адкуль там беларусы, а тым больш наша літаратура. Але ці наша? Паслухайце верш 100-гадовай даўніны. Я не бачив тебе, братя, нігде в життю й в око, але душу твою бачу і ціню високо. З твоїм віршом пред очима я не раз уплакав свого краю бедну долю і зьомков небораков. З вами Наста Суханосік у перадачы «Смаленне віпрука». Сёння пра нашых аўтараў з Беласточчыны. Што яны пісалі, на якой мове, аб чым? Урэшце, гэта ўсё ў мінулым, або беларуская літаратура Беласточчыны жыве сёння? Пра ўсё пагаворым. Землі між Бельскам, Гарадком, Драгічынам, Крынкамі, Саколкай маюць даўнюю кірылічную традыцыю. Бібліятэка манастыра ў Супраслі была адной з найбагацейшых у Вялікім княстве літоўскім. У Заблудаве, які належаў Рыгору Хаткевічу, дзейнічала друкарня, заснаваная Фёдоравым і Мсціслаўцам. У нашаніўскія часы тут буяла беларускае жыццё, бо разам з Вільняй і Гародняй гэта адзін рэгіён, няма межаў. У нашай ніве друкаваўся паэт М. Арол, Сцяпан Пяцельскі, з Гарадка на Беласточчыне. Яго вершы цаніў Богданович, а разам іх уклалі і выдалі толькі ў 91 годзе ў зборніку «Лірнік». А вось вельмі цікавы аўтар Мікола Янчук. Чалавек адукаваны, аўтар працаў па этнаграфіі, п'есаў, але сам з корніцы бельскага павету і пісаў на мясцовых дыялектах. З яго вершу мы пачыналі выпуск. А верш гэты ён прысвяціў Янку Купале ў 1918 годзе. Вось яшчэ фрагмент, лацінкай, як у арыгінале. А Пудлясі і Русь б'ела, як две сестры родны. Мов одного члонки тіла были б завше згодны. Але доля їх лихая здавна розлучила, і обом тяжкі на шию камень наложила. І вось яго дасюль не могуць падзяліць беларусы з украінцамі. Чый ён? Што за мова? Чаму яна гучыць падобна украінскай, але Падляша і Белая Русь для аўтара сёстры, а Купалу ён называе братам. Калі ведаеце, смела пішыце ў каментарах. Нечаканы ўздым беларушчыны, як не дзіўна, гады нямецкай акупацыі. У Беластоку працуе паэт Хведр Ільяшевіч. Выдаецца газета «Новая дарога». Вядомы эмігранцкі аўтар Маісей Сяднёў, які пажыў тут у тыя часы, пісаў: «У Беласточчыне я адчуў жывую Беларусь. Прыехаўшы з русіфікаванай усходняй Беларусі, я пачуў на Беласточчыне сапраўдную беларускую мову». Сапраўдны рэнесанс беларускай Беласточчыны 1950-е. На хвалі адлігі ў сацыялістычнай Польшы ствараецца беларускае грамадска-культурнае таварыства, а яшчэ газета «Ніва». Яе рэдактар Георгій Валкавыцкі падкрэсліваў, што хацеў звярнуць увагу на пераемнасць з той віленскай нашай «Нівай». Тут жа літаратурнае аб'яднанне «Белавежа» і суквецце аўтараў. Алесь Барскі, Ян Чыквін, Віктар Швед, Надзея Артымовіч, Сакрат Яновіч. Цікава, што ацэнкі гэтых аўтараў розныя. З аднаго боку, нібы вясковая плынь, нават прымітыў, бо большасць чытачоў беларусы-вяскоўцы з-пад Бельска і Гарадка, а там у 70-е яшчэ гучала жывая мова. З іншага боку, крытык Уладзімір Конан бачыў у іх творчасці больш свабоды і еўрапейскасці, бо цэнзура хоць і была, але не такая жорсткая, як у БССР. Тут паэзія для паэзіі, а палітыка для палітыкаў. Паслухайце Яна Чыквіна. Даўно нежывы бацька полем ідзе. Ён арэ, ён і плуг, ён і скі баралі і зерні і водсвет далёкага раю. Вочы, якімі ён глядзіць на свет, тыя самыя вочы, што яго сузіраюць. Аўсу бацька ўзяў у радно, ды сее той бок, дзе вечнасць даўно. Падляцкі феномен – гэта Надзея Артымовіч, канешне. Яе можна параўнаць з Яўгеніяй Янішчыц, але кожнае параўнанне літаратараў, пагадзіцеся, марнае, бо кожны стварае свой сусвет. Пашукайце яе зборнікі «Роздумы», «Сезон у белых пейзажах», «Адплывае спакойнае неба». Ці вось паслухайце. «Берагамі неспакою ўваходжу ў бязвокі гушчар. На небе расплываецца пах азёрнай пасцелі,
Поўнач кідае хараство на цяжкую расу, шукаю цябе парой залатых паміраючых пяскоў, клічу жывы вецер у цёмным шуме зраненага лесу. Гляджу на разбітыя вазы сярод чужых каляін, і вось ты, мой сон у баязлівых руках. Ну і што? Вясковая паэзія? Прымітыў? Напішыце ў каментарах. Нагадаю, што калі вы лічыце нашу працу вартай, давайце рабіць разам. Усе спасылкі для донатаў пад гэтым відэа. Таксама не забывайце пра падабайку і падпіску на наш канал, калі вам бяспечна. Дзякуй і пагналі далей. Ці не самы кантраверсійны аўтар Сакрат Яновіч. Ён пісаў і па-беларуску, і па-польску. Яго зборнікі «Сярэбраны яздок», «Доўгая смерць крынак», «Самасей», «Сцяна», «Велькі място Бяўысток» нібыта ключык да разумення ўсяго гэтага памежнага рэгіёну, дзе больш пытанняў, чым адказаў. Эсэ «Беларусь выклікала шмат крытыкі з польскага боку, што не перашкодзіла аўтару ўвайсці ў канон польскай літаратуры. А вось перашкаджала Яновічу грамадская праца, бо вялікая колькасць пісьменнікаў таго пакалення адначасна і грамадскія дзеячы, і журналісты. Неяк Яновіч нават сварыўся на аднаго з сяброў, маўляў, каб не адказваў на яго лісты, паспеў бы напісаць яшчэ пару добрых кніжак. Літаратура Беласточчыны можа падацца герметычнай. Свае пішуць пра сваё. А вось прыклад Міколы Гайдука. Гэта аўтар гістарычнай прозы «Трызна», «Паратунак». Гэта пра нашу агульную гісторыю. Ці, напрыклад, успаміны Янкі Жамойціна «Заціткі ў гулагу». Або кніга Георгія Валкавыцкага «У каменным крузе» пра гады вайны ў Кёнігсбергу. Пры гэтым фокус мясцовых аўтараў усё ж на сабе. Адсюль цікавы эксперымент Яна Максімюка, які вывеў умоўны літаратурны стандарт асобнай падляшскай мовы з лацінскім алфавітам. Каб пісаць і размаўляць по-свойму. Яго кніга так і называецца «Чом не по-свойму?». Вось так гучыць гэтая мова ў вершы Зоі Сачко. Як зацвіте всьом рокові без, тато, тато. Як вже не бачить його, ваші очі прийдеться і нам дивіться не так. А виноград на нашій хаті, ми ж його разом доглядали. Город засадим ще, но буде пусто. Ніхто дощу нам не впільнує, погоду виглядати нема кому. Цікаво? Ну тоді зазирніться на сайт своя.орг. Там і граматыка, і артыкулы, і творы на тэму. А пасля напішыце ў каментарах, што вы думаеце пра вось усё гэта. Беластоцкая літаратура жыве і сёння. Яна не падобная ні на польскую, ні на беларускую Беларусі. Гэта літаратура памежжа, якое цяжка ўкласці ў нейкі адзіны канон, бо тут свой канон, по-свойму. Незалежна ад мовы напісання ці жанру. Пашукайце кнігу Ганны Кандрацюк-Свярубскай «Па Прыпяці, па Нобель». Травелог з Палесся, прычым і з беларускага, і з украінскага боку. Таксама «Бацькаўшчына колеру зямлі», рэпартажы Уршулі Шубзды пра людзей з Падляшша. Ну і, канешне, не прапусціце бестселлер «Каменне мусіла паляцець» Анеты Прымакі-Онішк. Пра выцертую гісторыю Падляшша ў 20 стагоддзі. Гэта проста мастрыт. Спадзяюся, будзе і беларускі праклад, бо трэба. А ў нас на сёння ўсё. Шукайце, глядзіце, абмяркоўвайце сваё. Убачымся і пакуль-пакуль.